грудні супрацоўнікі міліцыі знайшлі полеля дзекарослых канапель. Тэрыторыя ўсеяная наркмяшчальнай раслінай знаходзілася паблізу вёскі Табольская будка на тэрыторыі лінінскага раёна. Агульная вага знішчанага дурману склала 18 кілагаў. Да таго што ў астравількім раёне паблізу вёскі вялікая страча выяўлены буйны ачах дзекарослага маку. Агульная вага знішчанай расліны звыш 24 кілаграммаў правахоўнікі нагадваюць зараз у белеларусі праходзіць спецыяльная праграма Мака асноўная мэа якой спыненне распаўсюджвання накатычнай сыравіны расліннага паходжання. За тыдзень у гродзенскай вобласці знішчана 160 кг наркосыавіны. Праваахоўнікі заклікаюцца жыхароў гасцей рэгіёну, паведамляць у міліцыю інфармацыю аб злачынствах звязаных з незаконным абароттам наркотыкаў.